Піт Паўлаў збіраецца на вайну. Вядомы беларускі рок-музыкант плануе зайграць ва ўкраіне канцэрты ў падтрымку беларускіх добраахвотнікаў. Але гэта не ўсё. Музыка з гурта НРМ не паедзе да нашых ваяроў з пустымі рукамі. Я вырашыў падтрымаць ягоную ініцыятыву і запрасіў яго сёння ў студыю прасвету. Прывітанне, Піт. Прывітанне. За год вайны, нават ужо крыху даўжэй, ніхто з беларускіх музыкаў, нагул дзеячоў культуры, не ездзіў да беларускіх добраахвотнікаў. Я не хочу пытаць, чаму яны не паехалі, а чаму ты сабраўся, чаму ты вырашыў паехаць ва ўкраіну? Мне здаецца, это настолькі натуральная рэч, што я нават здзіўлены. Таму што я хацеў паехаць з першай секунды. Спачатку у мяне была думка ваяваць, а потым думка, зайграць для хлопцаў, нейкім чынам іх падтрымаць, сказаць нешта, была увесь час. І я шукаў кантакты, в нейкі момант я пачаў з імі ліставацца, але толькі зараз ужо з Варшавы выпрацоўваецца працоўная схема, і нарэшце, магчыма, ўсё срасцецца. Так, ты кажаш, ты думаў спачатку ваяваць. Я так разумею, это быў нейкі такі імпульс, то есть рэакцыя такая на тыя эмоцыі, якія нас всіх як бы захапілі на пачатку вайны, да? Гнеў, злосць, жаданне неяк дапамагчы украінцам. Я ведаю, што ты служыў в дэсанце яшчэ в савецкія часы, пад канец Савецкага Саюза, так? Так. То бок нейкі вайсковы досвед таксама маеш. Чаму так склалася, што ты вырашыў, як бы была такая думка паехаць туды ваяваць, але все-таки ты не паехаў? Не сакрэт, што седзячы ў Беларусі, гэта выглядае механічна вельмі складана. То бок раней можна было сесці і прыехаць ва ўкраіну, проста сесці на бус ці на сваёй машыне. Я шмат разоў это рабіў. І перад самай вайной я быў в Украіне, ездзіў на бусе, і было складана. Ужо нават на бусе было бачна, што складана, бо Украіна вяла вайну, просто не было этой гарячай фазы, але был такі даўгі кантроль, былі праграмы, усталёўваліся на тэлефон і так далей. То бок на пачатак вайны ты знаходзіўся яшчэ ў Беларусі, на тэрыторыі Беларусі, так? Я знаходзіўся ў Беларусі. Я ў Беларусі знаходзіўся до 22-го года. Я 2 гады сядзеў у Беларусі, і вайна ўжо тачылася палову гады. І вось гэтае ўяўленне, што это цяжка туды трапіць. Па-другое, у мяне было вельмі распачата вельмі шмат справаў, якія я б хацеў хаця бы прывесці да нейкага ладу. Напрыклад, мы пачалі запісваць матэрыял для новага альбому НРМ, дзе не толькі я задзейнічаны, а весь НРМ. І вось гэту трэба было дарабіць справу, і мы яе паспяхова дарабілі, прынамсі тую частку, якая тычылася не мяне, а іншых музыкаў. І там яшчэ былі такія, это ўжо пракрастынацыя такая, розныя адмазкі, чаму не? Таму што ўжо я пачаў разумець, што нягледзячы на вось гэтую маю, як я назваў, халодную лють, жаданне удзельнічаць, я все больш і больш разумеў, што ваяваць ёсць каму, а не хапае толькі уласна чым ваяваць. Вось гэта галоўная перашкода. А каму ваяваць ёсць. І зараз, ужо зараз яно ў мяне ў галаве выпрацавалася ў цэлую такую сістэму. Яна вельмі падобная на то, як украінцы гэта трактуюць. Што я лічу, што кожны беларус таксама мае зараз сабе сказаць вось гэтыя словы, што калі я не ваюю, калі я не ўдзельнічаю там, то я тады падтрымліваю, як магу, раблю, што магу. Таму што проста сядзець і уладковаць сваё жыццё і чакаць, пакуль за нас нехта это зробіць, гэта амаральна, проста амаральна. То бок я разумею, што весь цяжар упаў на Украіну, гэта гістарычна так склалася, але мы не можам адсядзецца з баку, чакаць, калі пераможа Украіна, таму што, па-першае, мы мусім таксама набраць нейкай дынамікі, каб было адчуванне нейкай дынамікі ўнутры, што мы нешта робім,
і спачатку можа яно не ідзе, потым яно ідзе і ўвесь час знаходзяцца ў гэтай дынаміцы як украінцы. І калі ты не ваюеш, то ты дапамагаеш, працуеш на перамогу. Так, іншых варыянтаў быць не можа. Не может быть іншых вариантов, не может быть такого варианта. А вот я посяжу и погляжу. А мне ж яшчэ трэба... У меня ж такие складаныя праблемы, мне трэба ВНЖ оформить, а мне вот тут трэба оформить, не ведаю, ПСЛ, а мне карту мейскую, а мне недзе працу трэба шукаць, уладкавацца, мне за кватэру тут даражэй плаціць, чым в Беларусі. Гэта все, ну, гэта все механіка. Мы мусім з гэтым всім парадзіць, і мы это, наколькі я бачу, паспяхова робім. І гэта грамадства адчынена для нас, яно дае нам этую магчымасць, за што я вельмі ўдзячны Польшчы. Але ў нас мусіць быць мэта вярнуць сабе сваю краіну. Мы мусім на это працаваць. Ну вось, як бы, мне твоя матывацыя вельмі добра зразумелая, бо я ад пачатку вайны, ад самых першых дзён ці нават гадзінаў вырашыў дапамагаць. І за гэты там больш чым год я на сваіх зборах розных сабраў на розныя мэты, ну, скажем так, каля 100 тысяч евро, агулам кажучы. Это было 5 машынаў, тым ліку 4 пікапы, бус, маса рыштунку, тэхнікі, медычных розных рэчаў, як бы, і так далей, і так далей. Про это мы паразмаўляем, калі я буду браць у цябе інтэрв'ю. Так. У меня уже з'явілася это. Таму для мяне важна, што як бы далучаюцца іншыя людзі, якія таксама разумеюць такую патрэбу в іншай форме, і яны вкладаюць тое, што яны могуць вкласці. Не толькі як бы сваё імя там, да, дзякуючы свайму імю могуць сабраць грошы, прыцягнуць іншых, пераканаць іх, але і ты як творца, як музыкант. І вось мне гэта цікава, як бы з чым ты збіраешся ехаць туды як творца. Ну, хтосьці скажа, а навошта ехаць, можна ж паслухаць там в інтэрнэце Піта Паўла, калі цікава, да? Які сэнс в тым, каб ты асабіста туды паехаў? Ну, хто ніколі не быў на жывым канцэрце, той просто не зразумее тое, што я зараз скажу. Я шмат разоў, ну, все жыццё маё звязана з музыкай, і я шмат каго чуў в інтэрнэце. Але ўражанне ад жывога канцэрту, гэта просто, ну, это зусім іншае. Але канцэрт, калі ёсць сцэна, фестываль, артысты далёка, бліжэй, але калі ёсць непасрэдны кантакт, вось калі ад сэрца да сэрца, гэта немагчыма ні з чым параўнаць. Таму што вось гэтыя хлопцы, шмат хто з іх проста вырас на песнях НРМу, яны ведаюць іх, і гэтыя песні все ведаюць. Але калі нехта проста прывязе табе гэтыя песні, гэта зусім іншае. Але яшчэ я хочу дадаць, што зараз напісалася такая колькасць свежых песень, звышактуальных. Таму што, калі выконваеш тыя старыя песні, ізноў жа выбудоўваецца вось гэтая дыстанцыя. Таму што тыя песні, ну, ёсць у варыянце кампакт-дыска, ёсць песні, якія хтосьці чуў на канцэртах, вось на этой адлегласці. Ёсць нейкае чаканне, як это будзе. І таму, а новыя песні людзі ўспрымаюць, што вось яна толькі што напісана, і ён параўноўвае са сваёй рэчаіснасцю. І калі яна трапна напісана і трапна выканана, гэта проста вось гэтыя все пабудовы, ну, яны все разбурваюцца, і з'яўляецца беспасрэдны кантакт і такі надзвычайны давер і ўдзячнасць адно да аднога за гэтую магчымасць кантакту. І я больш за ўсё люблю такія канцэрты, больш за ўсё. Это самае лепшае, што можа быць для музыкі. Так, пакуль мы яшчэ не перайшлі да таго, што ты паедзеш туды не толькі з музыкай, да гэтага яшчэ перейдзем, але хацеў яшчэ вось пра гэта запытаць. То бок ты як творца прывозіш туды сваю творчасць, так, сваю энергію, даеш яе там хлопцам і дзяўчатам, якія абараняюць Украіну. А што ты чакаеш узамен, як бы? Што ты хочаш ад іх атрымаць? Нейкае натхненне, таксама энергію. Як гэта выглядае? І як уплывае то, што гэта не будзе звычайны канцэрт дзе-небудзь там в пабе, в клубе ці дзесьці яшчэ, так? Вось даючы бясконцы гэта інтэрв'ю, я нечакана для сябе сфармуляваў, што, ну, мяне заўсёды пытаюцца, адкуль ты бярэш энергію? Ну, і я там думаю, можа, я такі энергічны, што я такой маладзец, удалец. А потым я зразумеў, што вся моя энергія бярэцца менавіта ад маіх слухачоў. Што гэта і ёсць, што я акумулюю вось гэтыя іх чаканні, іх жаданні, іх зычэнні. Я акумулюю в сабе,
І вось гэтая адказнасць перад імі, яна сілкуе мяне. Я мушу быць в добрай фізычнай форме, ментальнай форме і у творчай форме, каб адпавядаць. Ну, зразумела, што я не комікс, што я не алімпійскі мішка, што я не вось гэты чалавек, якога вы зараз бачыце. Я звычайны чалавек, але я мушу адпавядаць вось гэтаму высокаму, ну, нейкаму Пету Павлову, які, ну, не я, а медійны образ. Я мушу адпавядаць самаму высокаму вось гэтаму гатунку. Так. І хіба вось гэта і ёсць, ну, мой шкурны інтарэс, каб падсілкавацца ад гэтых мужных, сільных людзей, акумуляваць у сабе іхную энергію і вярнуць ее для іх. І зноў жа атрымаць вось гэтыя некалькі цыклаў. Напэўна, вось гэта для мяне таксама вельмі істотная частка. Так. Дзеля таго, каб рэалізаваць гэтую ініцыятыву, паехаць ва Ўкраіну, там заграць адзін ці можа некалькі канцэртаў для беларускіх добраахвотнікаў, ты пачаў збор на вядомым польскім партале Zrzut.pl, якім я таксама арганізоўваю свае зборы. І гэта збор на рыштунак для каліноўцаў, так? Я вырашыў гэта падтрымаць, і мы гэта пад гэтым відэо на Ютубе мы размесцім спасылку на гэты збор. Там... Вось гэты жэст, вось гэты. Да, вось тут пад відэо будзе спасылка. Блогерскі жэст. Так, так. Трэба прывучацца. Так. Так, прынамсі, не горш быць, чым вядомыя ютуберы. Там ужо 62%. 62% з 50 тысяч злотых. Гэта ўжо немала, хутка атрымалася забраць. Вось. На што ты плануеш выдаткаваць гэтыя грошы? Бо я так разумею, што гэта не будуць грошы на паездку. Гэта толькі на дапамогу беларускім ваярам. На што гэтыя грошы пойдуць? Я скажу для вас, што на паездку грошы знайшліся з іншых крыніцаў. Мы ў свой час вам распавядзем, адкуль узяліся грошы на паездку. Все грошы, якія зараз акумулююцца на зжутцы, яны ўсе пойдуць на той спіс, які мне прыслалі з палка. Гэта рыштунак вайсковы, але гэта не зброя і не набоі. Гэта, ну, скажем так, вопратка, скажем так, в шырокім сэнсе, вайсковая вопратка. Такія рэчы, на якія звычайна людзі не звяртаюць увагі, але яны вельмі патрэбныя ў сучаснай вайне. Пальчаткі ахоўныя, так, напрыклад? Можна сказаць, што гэта дадаткі. Вот я не хацеў бы зараз называць канкрэтна, колькі, чаго, каб немагчыма было зрабіць ніякіх высноваў. Я ў сваіх інтэрв'ю карыстаюся тэрмінам, які ўзнік туман вайны. Мы не мусім ніякім чынам перашкодзіць. Калі ёсць нават маленькі шанец, што мы дамо адваротнаму боку крупіцу інфармацыі, мы яму не дамо гэтай інфармацыі. Колькі там нашых, што ім трэба, чаго ім не хапае, мы не будзем казаць. Але гэтыя рэчы са спіса, які мне прыслала кіраўніцтва палка, а некаторыя рэчы мне сказалі самі ваяры, якія знаходзяцца в акопах. І тут я магу сказаць такія мілыя, досыць мілыя штукі. Напрыклад, яны все ўжываюць, калі доўга сядзяць в акопах і няма магчымасці з'есці сухпай ці там падсмажыць сабе тушонку, яны ядуць мясныя чыпсы і вось гэтыя желатинкі Харіба, мішкі Харіба. Вось такія рэчы. Ну і натуральна, што калі некалькі тысячаў маладых мужчын сядзяць у полі, ім трэба мыць вопратку, і чым часцей вось гэтыя знакамітыя пральныя машыны, і для іх патрэбен пральны парашок. То есть некаторыя бытавыя рэчы. Это все недарагія рэчы, але яны таксама ўвесь час патрэбны. Так. Это такі расходнік, які ўвесь час патрэбны. Так. Ад моманту, калі пачалася вайна, узнікла праблема з тым, што рэжым Лукашэнкі
сваім суудзелам у агрэсіі кінуў вельмі цёмны цень ввогуле на рэпутацыю беларусаў. Маўляў, беларусы гэта таксама агрэсары. Украінцы, шмат у якіх размовах я асабіста сустракаўся, не разумелі, чаму як бы беларусы ваююць супраць іх. Хаця насамрэч беларусы не ваююць супраць іх, а за іх, так? Вось як ты адчуваеш вось гэтую праблему таго, што застаецца все-таки на беларускім народзе такое клеймо, да, якое змываюць сваёй крывёй добраахвотнікі беларускія, да? І што нам з гэтым рабіць вось з гэтай праблемай? Нам трэба дагрукацца да афіцыйнай украінскай прапаганды. Украінская вайсковая прапаганда, менавіта прапаганда, прыраўнала беларусаў да рускіх. Просто тупа паставіла знак равенства. Яны, напрыклад, карыстаюцца, калі кажуць пра чеченцев, яны кажуць кадыровцы і ічкерійцы, чеченцы, то бок чеченцы хорошыя, кадыровцы кепскія. І гэтак пра ўсіх яны кажуць. Адзіная краіна, якую яны не робяць, нават да рускіх яны зараз пачалі дзяліць, што вось ёсць рускія, а ёсць вось гэты РДК, типа збройныя сілы рускіх, якія ваююць на баку Украіны. Так. Адзінае, для каго яны не робяць выключэння, яны карыстаюцца словам беларусы, типа все беларусы кепскія. Гэта просто, ну, выкарыстоўвайце, калі ласка, слова лукашысты. Гэта класнае слово. Рэжым Лукашэнка. Яно чётка акрэслівае. Не, лукашысты. Гэта памагатыя Лукашэнкі. Вось гэтае слово акрэслівае канчатак шысты. Ён асацыюецца з фашызмам. Там менавіта фашысцкія рэжымы пабудаваны. А все беларусы, все без выключэння, на баку Украіны. У нашай краіне просто, ну, іх просто няма, вось гэтых ахвяраў расійскай прапаганды. Ёсць прапаганда, якая, можа, хтосьці лічыць, што не все так адназначна, але гэта, ну, это сапраўды старыя людзі, якія просто вот не карыстаюцца інтэрнэтам. Гэта гаворка ідзе пра 2-3% вось гэтых самых, ну, неінфармаваных людзей. А все цалкам грамадства на баку Украіны в этой вайне. Таму, калі ласка, браце украінцы, браце ў хорошым сэнсе, не ў тым, які расейцы ўкладаюць. Карыстайцеся, калі ласка, словам лукашысты і называйце беларусы на вашым баку. Гэта ваш самы блізкі саюзнік і паплечнік. Так. Як ты сабе уяўляеш вось гэтую паездку, так? Як гэта будзе выглядаць? Гэта будуць канцэрты, хутчэй адкрытыя, на якія змогуць трапіць беларусы? Ці гэта будуць хутчэй мерапрыемствы для саміх ваяроў закрытыя? Ці гэта пакуль што яшчэ не акрэслена нейкая закрытая інфармацыя? Я ізноў жа падпушчу туман вайны. Я планую некалькі канцэртаў, але гэта ў маёй галаве. І гэта будзе канцэрт для ваяроў палка Каліноўскага, таму што менавіта з імі вядуцца перамовы. Але калі хто не ведае, полк Каліноўскага гэта не проста назва нейкая. Гэта вялікая колькасць людзей, гэта людзі, якіх рыхтуюць зараз, яны вучэбкі рыхтуюцца. Гэта людзі, якія зараз ваююць, канкрэтна сядзяць в акопах, і людзі, якія зараз адпачываюць, таму што яны толькі што ваявалі, і яны зараз адпачываюць. Карацей, гэта даволі шмат розных групаў людзей. І як будзе арганізаван мой канцэрт, ці мае некалькі канцэртаў, па-першае, я не ведаю, шчыра скажу, не ведаю. А па-другое, калі б ведаў, я б все роўна не сказаў. Так. Якія песні ты павезеш? Што ты хочаш ім зайграць? Ці гэта будзе класічны рэпертуар з 90-х, звязаны з НРМ, так? Можа быць, гэта будзе нешта іншае таксама, то, што ты рабіў па-за НРМ в іншых праектах. І таксама, а што новага яны пачуюць? Ці ёсць, можа быць, ужо нешта, што ты напісаў, стварыў за апошні год, вось, падчас гэтай вайны? Ёсць песні, якія інспіраваныя вайной. Іх, ну, канкрэтна пра вайнушку толькі дзве. Прычым адна з іх пісалася, вайна яшчэ не пачалася, але яна ўжо ўзнікла. Яна напісана была на лацінскай мове цалкам. Вось. І там ёсць... На лацінскай мове ты напісаў песню? На лацінскай мове, так. Там ёсць такія словы. Гэтыя словы вядомыя. Іх все ведаюць. «Si vis pacem, parabellum». Ну так.
Хочеш міру, рятуйся до війни. Рыхтуй вайну у мяне там так. І там яшчэ ёсць крышачку латыні, але я ў рэфрэне адразу ж і перакладаю. Каб у таго, хто пачуе гэтыя словы, не было ўражання, што яго хтосьці тут дурыць ці... Вось, яна была напісана. Там акрэсліваецца сітуацыя з вайной, і ёсць песня, якая ўзнікла, яна апошняя была напісана в альбом, яна мае назву «Палае». Вось гэта «Палае», гэта апісанне сітуацыі. Як сказал Алесіс, гэта хіба лепшая песня НРМу. Ну так сказал Алесіс, адзін з галоўных аўтараў НРМа. Таму мне цяжка казаць пра нейкую песню новую, што яна лепшая. Таму што тыя песні сталі народнымі, легендарнымі. Яны настолькі добрыя. Я зараз скажу пра песню «Тры чарапахі», «Лёгкія-лёгкія», «Катуй-ратуй», «Паветраны шар». Гэта настолькі класныя песні, і яны настолькі папулярныя, што я ўпэўнены, што няма магчымасці напісаць лепей. Фізычна. Можна напісаць, в уровень. Я лічу, што некаторыя песні, якія мы зараз граем, напісаны на ўзроўні тых. Але ўсё ж такі я думаю, што тыя песні проста ўжо з'яўляюцца часткай легенды, і лепей зрабіць немагчыма. І ніхто не збіраецца іх пераплюнуць. Просто натуральна, што я б хацеў спець як мага болей новых песень, таму што яшчэ не сакрэт, у мяне выдадзены быў не так давно цыкл песень «Зброя золата кабеты», і ён там проста прасякнуты вось гэтым адчуваннем авантурызму, вайны, энергіі ад страты, ад знаходкі, ад вот этой вайсковай энергіі. І я думаю, што некаторыя з тых песень гераічных і песень пра страту філасофскіх разважанняў чалавека, які вымушаны трымаць у руках зброю замест гітары. Вось гэтыя песні таксама, мне здаецца, могуць закрануць вось гэтыя таемныя струны. Таму казаць, якія будуць выкананы песні, я думаю, што будзе знойдзены падчас канцэрта нейкі баланс паміж новымі, старымі з залатога фонду легендарнымі. На замову выканаеш, калі папросяць? Заспявай там «Паветраны шар». На «Паветраны шар» я гатовы заспяваць, таму што вось гэтыя некалькі песень, якія я назваў, мы сталі закладнікамі гэтых песень. Мы іх на кожным канцэрце вымушаны выконваць у канцы на бісы. Кожны выканаўца вымушаны выконваць свае галоўныя хіты. Без гэтага ніяк. Кожны рок-музыкант выконвае. Вы ведаеце, у нас сітуацыя неадназначная. Я ведаю, конечно, разумею. Таму што галоўная асоба сышла з калектыва, і гэтыя песні асацыююцца менавіта з ім. Не буду зараз называць яго на імя, але вы яго ўсе ведаеце. Не таму, што я не магу прамовіць імя, просто зараз не пра гэта гаворка. І гэтыя песні выклікаюць дадатковыя асацыяцыі. Таму мы зараз напісалі неабходная колькасць песень, каб наогул не выконваць старых песень. Просто мы самі іх вельмі любім. Там частка наших сэрцаў і частка нашай творчасці, таму што амаль усе песні, а я лічу, што ўсе былі напісаны ў сутворчасці. Але каліноўцам цяжка будзе адмовіць, пагадзіся. Не, так я не буду адмаўляць. Я абавязкова выканаю все звышхіты. Просто, разумееце, ад мяне чакаюць, што я выканаю любую песню. Напрыклад, этую... «Ой, у лузі чырвона калына», напрыклад, песні «Коли настане день», закінчиться... Гэта ўжо будзе пасля канцэрта, у неафіцыйнай абстаноўцы. Нет, это все і будзе канцэрт. І людзі чакаюць, што вось прыйдзе чалавек, які ім заменіць всю палітру. І, в прынцыпе, я гатовы. Я ведаю шмат песень, не шмат, але нейкую колькасць воплей Відаплясава, ведаю некалькі песняў
Вакарчука, натурально все песни НРМ. Мне пашчасціла ўдзельнічаць в запіси ну, практычна ўсіх вядомых песень. Я нарадзіўся тут з народнага альбома. Я гатовы выконваць і спяваць гэтыя песні да раніцы. Але у маёй галаве ёсць нейкае выказванне, маё ўласнае, асабістае, і гэтых песень хлопцы яшчэ не чулі. Толькі калі яны зараз не глядзяць вось, ну, мае стрымы. На стрымах я выконваю гэтыя песні, але яны яшчэ нават не выдадзеныя. І песні з альбома «Зброй золота кабеты», на якія нават ёсць кліпы. Нешта з гэтага Так, таксама... то закликаем пошукать на ютубе новые песни Пита Павлова, новые песни. Пит, у нас поволі скончивается час. У меня два серьезные питания. Мы трохи посмеялись, два серьезные питания до тебя еще есть. Первое питание. Апошнімі тыднямі вельмі шмат гутарак ідзе пра тое, што будзе ў выпадку, калі беларускія добраахвотнікі не толькі з палка Каліноўскага зайдуць у Беларусь у будучыні, такой ці іншай форме, так. Все спадзяюцца на гэты сцэнарый як на нейкі, ну, ледзь не цуд, правда? Ці ты верыш в тое, што з-за мяжы могуць зайсці вызвольныя сілы і вось Беларусь гэту лукашэнкаўскую вызваліць з-пад вот этого ярма рэжыму, які цісне, пераследуе беларусаў ужо амаль 30 год. Вы кажаце пра 50 мотоциклетаў з кулямётамі? Ну, нешта накшталт гэтага. Розныя варыяцыі могуць быць, але, можа быць, не 50, а 300, напрыклад. Вось тады яно выглядала як проста дурная цытата з Булгакова. А зараз я просто сабе уяўляю, што я сяду в сваю тачку, возьму автомат, і мы прыедзем, просто вот такія, як я. І нас прыедзе дастатковая колькасць, і ведаеце, што будзе на мяжы? Будзе вось так. Вось так будзе. Таму што гэтыя людзі, у іх няма ніякіх там аўтарытэтаў і ніякіх матывацый. Я думаю, там полова это такие же белорусы, Якая як мы. Чакайце, все срочники ходили за мной в колоннах. Все, 100%. Все молодые люди были в колоннах супраць. Все офицеры, ну и, слухайте, памятаеце, ёсць такі лебядок? Конечно. Вось, офицеры хіба ёсць і такія. І гэта і ёсць вось гэты маладзейшыя за нас афіцеры, якія выраслі ўжо в Беларусі, і яны сабе ўяўляюць менавіта беларускім войскам, беларускімі афіцэрамі. Таму я просто не магу сабе ўявіць, як выглядае супраціў, калі мы просто туда прыедзем. Просто у нас в руках мусіць мы, ты говориш мы. Не гітаркі, не гітаркі. У нас мусіць быць ужо нейкая зброя. То бок Піт Павлаў у гэты момант, скажем так, X адкладзе гітару, возьме недзе там аўтамат і таксама далучыцца да гэтага вызвольнага паходу. Я правильно разумею? Калі гэта будзе патрэбна. Таму што я ўпэўнены, што тых сілаў, якія ваююць ва ўкраіне, ну, іх болей чым дастаткова, каб гэтую сітуацыю фізычна вырашыць на наш бок. Іх хопіць фізычна. Я думаю, што в іх бок не будзе ніводнага стрела. Просто ніводнага стрела. Таму што не будзе каму страляць. Не будзе каму аддаць гэты загад. Таму што гэты хренавы, яны, ну, это просто ніхто. Это просто вынік, это так званы адмоўны адбор, то бок самых сцыклявых, самых слабых, самых дэмаралізаваных шестерок поставили на гэтыя пасады. Ну, это просто ніхто. Я падкрэслю, што вось гэты высшы афіцэрскі состав, эліта афіцэрская, гэтыя людзі ніколі ў жыцці не вырашалі такіх сур'ёзных задач, які вырашае любая беларуская домахазяйка. Таму што яна вырашае, як накарміць дзяцей, як іх сабраць в школу, як захаваць здароўе сабе, сваёй сям'і. А гэты высшы афіцэрскі состав, іх самая складаная задача, вот самы складаны приказ, які яны ўсё жыццё вырашалі, калі перайти
с летней формы одежду на зимовую. Вот это самый складанный, калі ж подписать дрожащей рукой, каб потом за это не получить по шапке. И вот это все, что яны вырашали в своем житті. Так, ну Яны и- все жыццё мучили солдат, гэтыя козлы, и подсиживали одно одного. И в выніку на гэтых высоких посадах сидят самые слабые люди. Самые слабые, якіх можно только уявить. А Их самые можно взять вот так моцныя- за нос просто. А самые моцныя беларусы абараняюць Бахмут. Ну, это просто эліта эліт. Зараз яны стаяць менавіта на самой гарячай кропке самой гарячай вайны наогул за апошнія, можа, 70 год. На Европе. нашей планете. Пит, я еще раз подкреслю, что долучаюсь до падтрымки гэтай ініцыятывы. Крыху пазней мы распавядзем крыху болей, а пакуль што заклікаю падтрымаць збор з пасылкай, на які знаходзіцца пад відэа, робім так, як ютуберы робяць. Далучайцеся, ужо 62% сабрана, засталося мала, і неўзабаве Пит Павлов выбіраецца з канцэртамі. Чекайте, я так само Украине. мушу нешта сказаць на гэты конт. Конечно. Глядзіце, кожны з вас дэмаралізаваны, кожны з вас стомлены, і кожны з вас пытаецца, і ў мяне ў тым ліку, што ўласна я магу зрабіць. Вось калі у вас ёсць гэта пытанне, зрабіце гэтае. Вось закіньце туды невялічкую, не трэба адбіраць ад дзяцей і ад сям'і, не трэба галодным хадзіць. Ці пагаладайце сёння ўвечары адзін раз. І закіньце туды невялічкую суму. Сэнс менавіта в масавасці. Сэнс не ў тым, каб адзін чалавек закрыў за ўсіх. Ну, талаце, беларуская Менавіта, традыцыйна менавіта. толка. Разам будуем спалены дом, адбудоўваем. Бо я гляжу, там ёсць нехта закідае грошы 1000 злотых, 1200 злотых. Я вам яшчэ адкрыю одну таямніцу. Мне прапануюць грошы наяўнымі. І я скажу, не присылайте мне наяўныя, закіньце туды. Бо я хочу, каб это была чистая, але один чувак мне прислал 1000 евро. Не буду называть ягонае імя. І у мяне ёсць яшчэ дадаткова да этой сумы, да этих 62%, яшчэ практычна 10% закрыў один чалавек. Вось. Так вот, я прошу вас, не трэба апошнюю 1000 евро туды закідаць, але невялічкую суму, але мусіць кожны закінуць, і яна адразу збярэцца. І гэта працуе. Я пераканаўся шмат разоў, што беларусы вельмі ахвотна падтрымліваюць сваіх. Шмат беларусаў у свеце, беларусы паспяхова працуюць, зарабляюць, і яны ўмеюць дзеліцца. Піт, а табе дзякую за тваю ініцыятыву. Я спадзяюся, што гэта все атрымаецца, все гэта выгарыць, все гэта удасся зрабіць. І Белсат, канешне ж, гэта пастараецца зняць і паказаць. Дзякуй табе. Дзякуй.